Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. З вами Анастасія Аўдзевіч і гэта легенда пра кветку. І сёння мы будзем размаўляць пра звычайны, незвычайны апельсін. Так, бо ён сапраўды мае такой свой адбітак у хрысціянстве. Апельсін увогуле гэта расліна сямейства рутавых і, дарэчы, найбольш ён быў заўжды вядомы як памеранец. І ва ўсе часы, ва ўсіх краінах апельсін ён сімвалізаваў урадлівасць. То бок, канешне же, гэта вельмі такая вялікая цікавостка, бо менавіта з гэтага сімвалу пайшло і тое, што па адной такой старажытнай грэцкай легендзе, уручоная Генона ды Юпітер у дзень іх шлюбу, ён падарыў сваёй каханай златы яблык, вось гэты міфічны, і, дарэчы, ён падарыў ёй менавіта апельсін. І вось праз гэтую легенду, праз гэтую падзею пачалося тое, што апельсін яшчэ не толькі урадлівасць, але ён сімвалізуе, нібыта нявесту, нібыта дзяўчыну, сімвалізуе чысціню, нявіннасць і цнатлівасць. Менавіта праз вось гэтую сімволіку апельсін уваходзіць ужо са старажытных часоў у хрысціянства і пачынае прысутнічаць на абразах вось як такое люстраванне цнотаў на свяцейшай панны Марыі. Часам таксама гэта расліна асацыявалася з біблейскім дрэвам пазнання. Вельмі шмат апельсін малявалі ў руцэ маленькага немаўляткі Езуса як сімвал такога адкуплення грахоў чалавецтва. Часам таксама апельсін карыстаўся як сімвал адкуплення замест яблыні ці фігавага дрэва вось у сцэнах падзення чалавека, такого грэха падзення чалавека. Таксама, канешне, ён прысутнічае, калі маляваліся нейкія сцэны, распавядаючы нам пра рай. Там ён служыў такім намёкам на падзенне чалавека і яго адкуплення. І менавіта вось так апельсін крочыць на абразы і шмат такіх выяў, дзе мы можам пабачыць на свяцейшую нашу панну Марыю, якая трымае маленькага Езуса, і у Езуса у руках апельсінка ці побач дзесьці ляжыць. Але найбольш вядомая карціна, абраз, гэта Мадонна апельсінавага дрэва. Яна нават так і называецца. Вось. І гэта такая прамая ілюстрацыя цнотаў панны Марыі і міфалагемы аб грэхападзенні. Вось цікавая такая карціна, таксама я яе спампавала, можна будзе паглядзець. Канешне, крыху гледачам шанцуе больш, чым слухачам. Апельсіны ў Бібліі маюць вельмі такое сімвалічнае значэнне, і прамых згадак пра іх няма. Біблісты часам спасылаюцца на кнігу царстваў і кажуць, што менавіта царыца Саўская прынесла як падарунак цару Саламону вось гэты плод, апельсін. Таксама некаторыя біблісты згадваюць кнігу Ісаі і кажуць, што там апельсін згадваецца так алегарычна, нібыта такая частка багацця, якое будзе дадзена праведным і верным людзям Божым. Таксама ёсць такое меркаванне, што апельсін ужо згадваецца ў песняў Саламона, дзе апісваецца як сімвал прыгажосці і урадлівасці. І кажуць, як гэтае дрэва абсыпана пладамі, вось такое прыгожае, моцнае, і галіны яго моцныя ды поўныя жыцця. Вось такая там алегорыя. І біблісты маюць такое меркаванне, што гэта гаворка ў гэтых тэкстах ідзе менавіта пра гэтую расліну і гэты плод. Але цікава тое, што сёння дакладна, дзякуючы навукоўцам, мы ведаем, што той апельсін, які мы ведаем сёння, так, ён тым старажытным людзям, старажытным неяк непрывабна гучыць, у тыя біблійскія часы быў невядомы. Той апельсін, які мы бачым сёння, гэта плён такі шматгадовага скрыжавання памеранца ды мандарына.
Вось, каб прасачыць, як жа яны трапілі да нас, то тут таксама ёсць цікавостка, бо радзіма гэта Кітай ды Індыя. І далей, дзякуючы там гандлярам, даследчыкам, заваёўнікам, то менавіта апельсіны, вось тыя тагачасныя, яны трапляюць у Вавілон. І менавіта ўжо ў Вавілоне ёсць пра яго такія згадкі. Ёсць цікавы аповед пра тое, што гэты прыгожыя вісячыя сады Семіраміды былі поўныя гэтымі дрэвамі. І, канешне, антычная міфалогія, да, дзе згадваюцца залатыя яблыкі. Канешне же, калі старажытныя грэкі мелі на ўвазе апельсінавыя, то есть, дарэчы, залатыя яблыкі то мелі на ўвазе апельсінавыя плады. І вось гэта старажытнасць з розных бакоў, дзякуючы гандлярам, заваёўнікам, апельсін распаўсюджваецца. Далей апельсін крочыць у Еўропу. Дакладна вядома, што першыя найбольш такі падобныя на сучасныя апельсіны прывезлі арабскія гандляры ў 14 стагоддзі. І гэта былі горкія апельсіны. Яны яшчэ называюцца севільскімі апельсінамі. Вось, яны трапілі ў Еўропу. У Гішпанію іх завезлі маўры, адтуль яны вельмі шырока распаўсюдзіліся ў Партугаліі. Дарэчы, цікава, што адна з назваў апельсіна гэта Бардугал. Партугалія, Бардугал. Вось тлумачыць, што гэта партугальскі апельсін. Такая ёсць цікавостка. Але чаму ж апельсін увогуле усім нам знаёмыя? Апельсін паходзіць ад нямецкіх слоў афель яблык і сін кітайскі, то бок кітайскі яблык. Менавіта аповед пра тыя краіны, так, адкуль ён да нас ужо трапіў. І пазней апельсіны былі завезены ў Амерыку гішпанскімі даследчыкамі, гэта дзесь ужо 16 стагоддзя. Апельсіны шырока распаўсюджваюцца ў Італіі, у Францыі. Амаль што абавязковая такая частка малюнку карцін рэнесансу. Вельмі шырока гэта ўсё так намалявана, прыгожа, яны значна там адлюстрованы. Ёсць яшчэ такі цікавы момант, калі мы кажам пра Італію, Іспанію, вось тых часоў. Ёсць такая звестка, што ў дзень Раства з тонкім такім намёкам падарыла 5 апельсінаў, напоўненым варэннем і вырабленым. Гэтае варэнне было па такім старадаўнім сіёнскім рэцэпце. Пра каго я зараз распавядаю? Канешне, Кацярына Сіёнская. І вось яна скарысталася гэтай магчымасцю, зрабіла варэнне з апельсінаў, напоўніла кажуру гэтых пустых ужо апельсінаў варэннем і даравала папе рымскаму. Яна казала наступнае, патлумачыла так, што гэты фрукт па прыродзе такі горкі, можа напоўніцца салодасцю, каб яго густ адпавядаў яго залацістай лупіне. Апельсин сам по себе кажется горьким и терпким, но если извлечь из него что внутри и замочить его, то вода отобьет горечь. Потом его наполняют вещами приятными, а снаружи покрывают золотом. Так вот, со сладостью, Святейший Отец, мы принесем плод без неприятной горечи. Вось такі ліст яна дасылала папу рымскаму Урбану VI. Вось такая ёсць цікавостка. Ну і, канешне, менавіта ўжо з тых часоў пачынаецца такая традыцыя шырокага ўжывання апельсіну не толькі як прадукт харчавання, але як водар, як упрыгожванне. Калі я распавядала вось гэту старажытную легенду пра Юнону, пра яе цноты, то, канешне, ўжо з тых часоў апельсін, яго кветачкі сэнсаваліся з такой цнатлівасцю з дзяўчынамі, вось з нявестамі. І аднойчы Вальтер Скотт апісаў такі звычай у рамане Айвенга, што дзяўчына упрыгожыла ў дзень шлюбу сабе вось як сімвал цнатлівасці ды будучага ўражаю менавіта гэтымі кветкамі апельсіна.
апельсіна. І так гэта ўсё спадабалася, гэты раман і вось увогуле гэта гісторыя каралеве Вікторыі, што, канешне, на яе шлюбным партрэце мы можам пабачыць, як яна ў шлюбнай сукенцы, а яе галаву упрыгожвае вянок менавіта з кветак апельсіна. Дакладна вядома, што гэта было не выпадкова. І так у моду ўваходзіць флёр d'arange. Гэта кветкі апельсінавага дрэва. Яны сімвалізуюць чысціню і нявіннасць. Таксама ёсць нейкія такія ўзгадкі пра панну Марыю, нібыта так вось дзяўчаты на яе раўняліся. І флёр d'arange ўжо паўстае оранж як апельсін, англійскае слова, англійская назва гэтага плёну. Вось і паўстаюць ужо шматлікія словы, калі можна так сказаць. Мы ўжо маем і колер аранжавы, дарэчы, таксама оранж гучыць, і адсюль мы маем слова аранжэрэя, то бок тое месца, дзе расціліся менавіта апельсіны. А далей увогуле пойдзе, што аранжэрэя гэта тое прыстасаванне, то нейкі будынак, дзе будуць расці усялякія цеплалюбівыя такія расліны. Але калі я так ужо распавяла крыху шлях апельсіна вось у нас, у двухколлі ў Еўропе, то хачу звярнуць увагу на Кітай, адкуль жа ён да нас прыйшоў, бо апельсін, так, яблык з Кітаю. Цікава тое, што апельсін там вядомы вельмі даўно. Цікавы ёсць такія дакументы, яшчэ гэта ж 4-5 стагоддзя да нараджэння Хрыста, і там ёсць такі спосаб, як правільна ачысціць апельсін. Ён вельмі падрабязна, вось гэты спосаб апісваецца ў гэтай кнігі. Таксама 304 год. Ёсць вельмі цікавыя такія дакументы, дзе кітайскае кіраўніцтва абмяркоўвае, як кантраляваць шкоднікаў цытрусавых, што трэба заносіць некаторыя вось гэтыя гнёзды гэтых мурашак вось менавіта да апельсінаў, бо яны будуць іх ахоўваць. Гэта быў на хвілінку дзяржаўны дакумент, і на дзяржаўным такім узроўні абмяркоўвалася, як жа ім быць з гэтымі апельсінамі. Апельсіны там заўжды лічыліся сімвалам багацця, сімвалам сонца. Дарэчы, па-кітайску часам кажуць кум, гэта апельсіна. Таксама грошы, гэта тоже кум. То бок вось так салярная такая, ёсць некая синоміка ў гэтых слоў. І сапраўды лічылася, што апельсін, ён вось яго дрэва ломіцца пад цяжарам гэтых пладоў, яны сімвалізуюць удачу, росквіт. Вось і колер аранжавы вельмі распаўсюджаны ў тых краях, ён таксама сімвалізуе багацця. Апроч манахаў. У буддійскіх манахаў аранжавы колер, яны заўжды апрануты аранжавы, ён сімвалізуе не агонь ды раскошы, грошы, а сімвалізуе пакору. Цікава тое, што батанікі сцвярджаюць, што апельсін гэта ягада, а не садавіна. Дарэчы, мы ведаем, што гарбузы ды кавуны гэта таксама ягады. Але мы ўжо прызвычаіліся і лічым, што апельсін адносіцца да садавіны. Апельсіны, само дрэва можа жыць досыць доўга, 100-150 гадоў. У год адно дрэва можа перанасіць да 40 000 пладоў. То бок, зразумела, чаму апельсін так хутка распаўсюджваўся, бо ён вельмі прыгожы, і калі не мае на вось гэтых залатых яблык, так, на сабе, увогуле дрэва вельмі прывабна выглядае. Цікава тое, што апельсіны, яны ж бываюць не толькі аранжавыя, яны бываюць і чырвоныя, і зялёныя, і крыху жоўценькія, то бок розных колераў. Дарэчы, саспелыя апельсіны не абавязкова аранжавага колеру, не абавязкова яны такія яркія. Ужо зялёны апельсін таксама можна карыстаць у ежу, ён ужо гатовы паспеў. Але калі пачынае паніжацца тэмпература, то зялёная гусатая кажурка плада, яна становіцца аранжавай. Вось такая ёсць цікавостка. І у адрозненне ад многіх іншых пладоў апельсіны не працягваюць спець, калі іх сарвуць. Усяго ў свеце вядома каля 600 гатункаў апельсінаў. Найбольш нам вядомыя, канешне, яшчэ і мандарыны. Гэта старажытныя апельсіны з Кітая, дзе кажуць, што іх елі мандарыны.
А мандарыны гэта хто? Гэта уплывовыя людзі ў Кітаі. То бок гэта была дзяржаўная пасада мандарын. І вось гэтыя людзі елі гэтыя плады, таму плады так і назваліся мандарыны. Ёсць танжырыны. Гэта мандарыны, якія з'явіліся з танжыры. Ёсць кумкваты. Гэта маленькія мініатюрныя апельсіначкі, яны растуць на некаторых грэцкіх астравах і на Крыце. Ну і, канешне, вось я, напрыклад, больш за ўсё іх люблю. Гэта клементины. Клементины гэта тыя ж самыя мандарыны, але яны былі штучна, іскусственно вырашчаны дзесьці ў 1902 годзе, то бок не так далёк ад нас, і вырашчаны яны святаром, айцом Клементинам у яго алжырскім садзе. Вось там гэты святы айцец займаўся батанікай, і у яго атрымаліся клементины. Яны нам зараз шырока вядомыя, і яны вельмі сладкія, але яны не ляжаць. Іх трэба хуценька есці. Амаль 85% усіх апельсінаў, якія збіраюць у свеце, ідуць на сок. То бок апельсінавы сок самы вядомы і папулярны, дарэчы, па апытанках сок на зямлі. Апельсіны маюць у сваём складзе такое рэчыва, як нарінгенін. Гэта рэчыва адказвае за маладосць і прыгажосць скуры. То бок, хто часта ўжывае апельсінкі, добра будзе выглядаць. Там вельмі шмат у гэтых пладах калія і кальцыя, што дазваляе сэрцу працаваць як гадзіны. Апельсіны маюць шмат вітамінаў, асабліва вітаміна С. Увогуле ўсе цытрусавыя запашняюць гэта вітаміну ў вялікай колькасці. І, канешне, гэта тлумачыць тое, што іх ужывалі, вось калі хварэлі, так, людзі гатавалі з іх шмат, нейкія там загатоўкі рабілі. І апельсіны нават салілі, як вось мы агуркі солім, так, салілі, каб браць у далёкія падарожжа. Напрымер, калі людзі морам хадзілі кудысьці вельмі далёк. Гэта дапамагала не захварэць, напрыклад, цынгой. Вось, і, канешне, у апельсіне вельмі мала калорый. То бок апельсінкі гэта добрыя памочнікі пры пахуданні. Але, на жаль, у вялікай колькасці ёсць алергія на гэтыя плады. То бок трэба карыстаць іх вельмі акуратна. Калі я ўжо казала пра такія апытанкі, то маем з гэтых апытанак, якія праводзіліся па ўсяму свету, што апроч водару ванілі і шакаладу, вось гэту тройку самых папулярных водараў замыкае пах апельсіну. Ён лічыцца адзін з найбольш знакамітых і вядомых водараў усяму чалавецтву. Дарэчы, апельсіны бергамоты былі, ды і ёсць самым важным інгрэдыентам гарбаты Эрл Грэй. Гэта таксама трэба памятаць. Калі мы кажам пра водар апельсіна, вось яго кветкі, як я ўжо казала, кветкі гэта флер d'оранж, гэта знешні іх выгляд, прывабны, цікавы, з глыбокім сэнсам і сімвалізмам працнуты на свяцейшай панны Марыі. Мы гэта ўсё ўжо ведаем. Але ёсць яшчэ адна такая цікавостка, што вось кветкі гэта флер d'оранж, а пах гэта неролі. Неролі гэта алей апельсінавых кветак. Яго вырабляюць досыць з такіх даўніх часоў. І чаму неролі? Неролі гэта была жонка герцага Нерольскага. І так шмат яна вось карысталася гэтым алеем, пахучым водарам. Канешне, не толькі з-за гэтага водару, але яна вельмі ўплывала і на гішпанскую ўрадавую палітыку. То бок менавіта вось гэты водар і пайшоў ад гэтай герцагіні Нерольскай Неролі. То бок пахне як герцагіня. І так і застаўся ў сучаснасці. Калі яшчэ штосьці дадаць цікавае пра апельсін, то хачу згадаць мінулае і сучаснасць памандэра. Што ж такое памандэр? Памандэр гэта такая араматніца. Гэта металічны ці фарфоравы шарык, які вырабляўся ў выглядзе круглага плоду. Так? Хтосьці кажа, што вось памандэр гэта больш пра яблыкі. Не, памандэр гэта больш пра апельсінкі. Адкуль ж это пайшло? У Англіі была вельмі такая цікавая традыцыя на Божае нараджэнне рабіць гэтыя памандэры. Апельсінкі каштавалі не танна. Таму бралі адну апельсінку,
вось як сімвал адкуплення, упрыгожвалі яе гваздзікай, не кветкамі, а спецыяй, а гваздзіка сэнсавалася, што гэта маці Божая. І вось адзін такі апельсін людзі дарылі ў якасці такого падаруначка, прыносілі прэзента адзін аднаму. І то бок так і атрымалася, што ёсць такі памандэр. Вельмі араматны і сам апельсін, і гэтая гваздзіка. І гэта ўсё так спадабалася. Ды яшчэ ёсць такая адсылка у двухкусці, так адсылка да хрысціянства, што гэта быў сімвал хрысціянства апельсін. І адсюль мы маем вось гэтыя памандэры. А памандэр гэта ад французскага словазлучэння амбравы яблык. Чаму яблык? Бо кітайскі яблык гэта і ёсць апельсін. І выраблялі такія спецыяльныя араматніцы, як я ўжо казала, так, у форме апельсіна. Гэта магло быць толькі две такія поласці, якія маглі быць соединены друг з другом, з'яднаны, так, але гэта маглі быць і памандэры раздзеленыя на часткі. Вось, магчыма, сама форма апельсіна, нават падзеленага на такія долечкі, на дзелькі, гэта паслужыла асновай для складання вось такіх памандэраў з некалькімі аддзяленнямі. Туды закладваліся ўсе пахкія рэчы. Гэта таксама магла быць і міра, гэта мог быць і ладан, гэта маглі быць нейкія душыстыя сухія траўкі. Карацей, усё, што надавала прыемны водар, закладваліся туды ў гэты памандэр, і людзі вось так яго насілі. Вярнуся да таго, што ён быў менавіта круглы, гэты памандэр. Увогуле бачылі ўсе апельсінку, вось як апельсінка, крыху менш па размеру яго выраблялі. І, дарэчы, апельсін, ён сэнсаваўся як кітайскі яблык, ён на той час быў такім эталонам. Увогуле, яблык заўжды быў эталонам у чалавецтва, але, дазвольце такую заўвагу зрабіць, вось апельсіны – гэта залатыя яблыкі, так, бульба – гэта была чортавы яблык, лімоны гэта былі індійскія яблыкі. То бок усё было яблык, але потым пачало мець сваю назву. Але вернемся да памандэра. І вось гэтую прыладу насілі, я называю гэту прылада, насілі на адзенне, карысталі як упрыгожванне, карысталі, каб некую араматызацыю даць памяшканню. Але калі вось папулярнасць гэтага памандэру набывала такую большасць, то, канешне, ён пачаў вельмі так цесна сімвалізавацца з Багародзіцай і Езусам Хрыстом. І вось гэтыя памандэры пачалі насіць багатыя вядомыя людзі. Упрыгожаны гэтыя памандэры былі усялякімі каштоўнымі камянямі і гэтак далей. І насілі паверх адзення, бо крыжык нельга было паказваць на людзях. А вось памандэр можна было, духоўныя асобы насілі ружанчык, вось на абразах, на нейкіх там карцінах, выявах можна пабачыць, а ўжо свецкія былі менавіта з памандэрам. І гэта сімвалізавала вось іх такую хрысціянскую сутнасць, такой сімвалізм Багародзіцы Езуса Хрыста. Напрыклад, англійскі кароль Генрых VIII у 1530 годзе замовіў ювелірам для ўсяго свайго двара, для ўсіх сваіх прыдворных вось такі падарунак у выглядзе складанага, вельмі такога дарагога памандэра. Яго дачка Лізавета I увогуле насіла памандэр увесь час, усё сваё жыццё, і гэта ўсё адлюстравана на такіх шматлікіх яе партрэтах. Але з цягам часу вось гэты духмяны ды пахкі памандэр пачалі змяняць усялякія солі, нюхацельныя шкляначкі, флакончыкі, духі, і паціху ён неяк так адышоў у вечнасць. Але некаторыя эстэты ўсё ж такі працягвалі іх насіць, але не на вопратцы, а ўжо ў сумачках. І вось гэта дазволіла памандэрам у іх такім класічным выглядзе дайсці да нашых дзён. Калі казаць яшчэ пра памандэр не як вось пра гэту пахкую прыладу, а менавіта як пра апельсінку, якую ўсё утыквалі спецыяй гваздзікамі, то менавіта з гэтым памандэрам таксама звязана легенда і такая цікавостка. Мы ўсе ведаем, што аднойчы бывае 29 лютага, і ў такі дзень паводле нейкіх такіх павер'яў у Англіі не хлопец можа папрасіць рукі дзяўчыны, а дзяўчына можа прапанаваць шлюб хлопцу. І гэта быў такі выключны дзень. І вось як гэта адбывалася, не магла ж дзяўчына прыйсці і саромячыся сказаць: выходзь за мяне, так? То бок яна даравала вось менавіта гэты памандэр. Вось
таксама цікавостка звязана з апельсінам. І ёсць легенда, дарэчы, што каралева Великабрытаніі Вікторыя, адкуль мы маем флер даранж, яна таксама задаволіла свой шлюб з прынцам Альбертам вось менавіта такім чынам. Ёсць яшчэ і такая цікавостка, што апельсінавы колер аранжавы гэта яшчэ і дзяржаўны колер. Як так атрымалася? Патлумачу. Кіруючая, дарэчы, сёння ў Нідерландах дынастыя аранскіх наускіх, яна зацвердзілася на галандскім троне ў ходзе ў першай у Еўропе буржуазнай рэвалюцыі ў канцы 16 стагоддзя. І вось менавіта злучаныя правінцыі пасля такой кровапралітнай барацьбы вызваліліся ад улады гішпанскіх габсбургаў. Дарэчы, вось гэты дом аранжа, ён спачатку не быў звязаны аніяк з аранжавым колерам і з апельсінамі. Ну, то бок, чаму колер аранжавы, я ўжо тлумачыла раней. Але назва пайшла не ад колеру, а ад рымскага горада Арусіо, пазней Оранж. Вось, і прынц з гэтага гораду быў узнагароджаны за свае заслугі рымскім імператарам Карлам V землямі ў Нідерландах. То бок яму проста падаравалі там зямлю. І вось у 1689 годзе прынц Уільям і яго жонка Марыя прыбылі з Галандыі, каб пасадзіць свой дом аранж на англійскі трон. То бок аранж гэта не, канешне, ад колеру, а менавіта ад таго гарадка. Ну, як мы там кажам, не ведаю, лагойскія, там, да, мінскія, вось яны былі з гэтага горада. Але людзі пачалі казаць, што гэта менавіта з-за апельсінаў, бо прыехал гэты прынц здалёк. Ну і, канешне, вось яго нават і фамілія такая апельсінавы. Вось, і гэты фрукт, ён, роўна як і аранжавы колер, сталі сімвалу вось гэтай новай дынастыі, а потым і ўвогуле сімвалам Нідерландаў. Дарэчы, герб французскага герцагства аранж, ён таксама крыху з аранжавым і перакладаецца як апельсін. Герб аранжавай рэспублікі. Сваю назву гэта дзяржава получыла ад таго, што працякае ў паўднёвай Афрыцы, там аранжавая река. Чаму так? Ну, глядзіце, аранжавая рака, яна атрымала назву ў гонар прынца аранскага. Ён аранскі, рэчка ў яго гонар аранжавая, то бок мы і маем аранжавую рэспубліку. Вось такая цікавостка. Калі казаць пра гэтую дынастыю аранжавых або, як жартуюць, апельсінавых герцагаў, яе не надта там і любілі, бо яны ж былі пратэстантамі, і ўсе каталікі ірландцы іх проста ненавідзелі і казалі, каб яны все з'ехалі з іх аранжавай верай. Вось такая ёсць цікавостка яшчэ гістарычная. Але казаць, калі пра герб, я не магу не ўзгадаць той выпадак, што ёсць горад Аренбаум, цяпер Ламаносаў, і калі вельмі так дакладна на яго паглядзець, мы пабачым там апельсінавае дрэва. Дарэчы, і горад так быў названы Петром I, перакладаецца з нямецкай мовы як апельсінавае дрэва. Таму вось гэты горад мае таксама апельсіны на сваім гербе. Ну і для нас, для ўсіх людзей, канешне, апельсіны, мандарыны, гэтыя цытрусавыя сэнсуюць заўжды Новы год. Сэнсуюць Божае нараджэнне, нейкія ўвогуле калядныя святы, штосьці такое, да? Прабачце, але ёсць цікавостка пра тое, што, так не рамантычна гучыць, што менавіта ў 1963 годзе ўжо ў Ленінград упершыню прывезлі першую партыю апельсінаў з Абхазіі, для ўсіх гэта была такая цікавостка, вось усе хацелі мець гэтыя апельсіны. Гэта гісторыя не рамантычная, але, магчыма, мае некую гістарычную выснову пад сабой. Я ж хачу распавесці вам іншую. Яна падабаецца мне значна больш. Звязана гэта апельсінавая гісторыя са святым Мікалаевым. І справа тут у тым, што ў Еўропе модна было дарыць 3 апельсіны менавіта на Божае нараджэнне.
І гэта быў вось кожны гэтых з апельсінак быў вобразам таго аднаго з 3 мяшочкаў з золатам, які свяціцель таемна падкінуў паводле легенды аднаму беднаму бацьку сямейства. Мы ведаем, напэўна, усе гэтую гісторыю, што быў бацька, быў вельмі бедны, і вось ён уже ад такой безысходнасці ледзь не аддаў сваіх дачок на блудства. І вось святы Мікалай, каб неяк выправіць гэтую сітуацыю, на кожную з дачок таемна падараваў па мяшочку такому золата. І вось ад кожнага гэтага мяшочка з золатам праз такі сонечны колер пачалі дарыць апельсінку. Так мы і маем калядныя мандарыны ды апельсіны, і яны у Европе часам асацыююцца з вялікім божым угоднікам і цудатворцам Мікалаем, арцыбіскупам лікейскім. Вось такі сёння аповед атрымаўся пра апельсіны. І сапраўды вялікае ў малым, а цудоўнае ў звыклым. З вамі была Анастасія Аўдзевіч. З Богам! Легенда пра кветку. Аўтарская праграма фларыста Анастасіі Аўдзевіч.